Колькі каштуюць рытуалы Лукашэнкі? Што прыдумалі чыноўнікі для тых, хто не плаціць за камуналку? І ў чым правініўся любімы гурт беларускіх сілавікоў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Хто заплаціць за рытуалы Лукашэнкі? Канешне ж, вы. Праз 2,5 месяцы ў лютым у Беларусі пройдуць выбары ў парламент. Гэтая працэдура, як усім зразумела, даўно намінальная. Незалежна ад галасоў у бюлетэнях, дэпутатамі ўсё роўна прызначаць тых, каго трэба. Але ж арганізацыі правядзення выбараў каштуе вельмі нятанна. Мінулыя парламенцкія выбары абышліся ў 23 мільёны рублёў, а гэта больш за 11 мільёнаў даляраў. Грошы і так бяруцца з бюджэта, то бок аплачвае гэта ўсё сваімі падаткамі кожны беларус. Але цяпер улады прыдумалі, як ім трохі сэканоміць, і цэнтр выбаркам прапанаваў беларусам яшчэ трошкі скінуцца на выбары. Быў адкрыты спецыяльны пазабюджэтны фонд, куды жадаючыя могуць скласці ўнёскі. Грошы пойдуць на падрыхтоўку плакатаў, друк бланкаў, дакументаў і гэтак далей. Праўда, пакуль не зразумела, ці сапраўды той фонд будзе добраахвотны, альбо па традыцыі пералічваць туды грошы проста прымусіць бюджэтнікаў, студэнтаў і бізнес. Рамана Пратасевіча хоць і памілавалі, але ёсць нюанс. Сёння стала вядома, што улады ўнеслі Пратасевіча ў так званы спіс экстрэмістаў. Прычым яшчэ і з пазнакай, што яго судзімасць не пагашаная. Знаходжанне ў такім спісе накладвае на чалавека пэўныя абмежаванні. Напрыклад, і да пагашання судзімасці і цягам аж 5 гадоў пасля пагашэння чалавеку нельга займацца педагагічнай і выдавецкай дзейнасцю, працаваць на дзяржаўных пасадах і гэтак далей. Таксама усе іх фінансавыя аперацыі пільна кантралююцца. Так што, як бачым, колькі Раман не даваў тых пакаяльных інтэрв'ю, як не ўхваляў Лукашэнку і сілавікоў, але ж аказалася, што гэтага недастаткова. Акрамя Пратасевіча ў гэты спіс унеслі праваабаронцаў цэнтра «Вясна» Валянціна Стэфановіча, Уладзіміра Лапковіча і нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага. Усе яны адбываюць вялікія тэрміны ў калоніях. А ў Гродні прыдумалі новае пакаранне для тых, хто не плаціць за кватэру. Цяпер людзям з даўгамі за камуналку адключаць каналізацыю. Проста па каналізацыйным стаяку спускаюць спецыяльную заглушку. Такім чынам водаадвядзенне блакуецца толькі ў адной канкрэтнай кватэры. Гэта значыць, што ні ў прыбіральні, ні на кухні сліў працаваць не будзе. Вадзе проста няма куды сысці. Мясцовыя чыноўнікі кажуць, што калі чалавек аплаціць даўгі, то заглушку здымуць. Вы Дед Мароз? Тады плаціце грошы. У Беларусі павысілі падатак на Деда Мароза. Плаціць яго мусяць людзі, якія падпрацоўваюць дзядамі Марозамі і снягурачкамі. Сума залежыць ад горада, дзе сабраўся працаваць патэнцыйны Дед Мароз. Прычым сёлета яе паднялі адразу амаль у 2 разы. У Мінску трэба будзе заплаціць 518 рублёў, а было 260. У абласным цэнтры 478, а было 239. У іншых гарадах ці вёсках ад 290 до 400 рублёў. Раней жа было ад 150 до 200. Калі ж зловяць Деда Мароза ці снягурачку, якія радуюць дзяцей нелегальна, то ім прыйдзецца заплаціць суму падатку, памножаную на 5. Вы, можа, памятаеце такі беларускі гурт «Цяні талкай». У пачатку 2000-х яны былі такім беларускім аналагам расійскага любэ. Спявалі пра радзіму і даль-чужбінушку, а таксама напісалі цэлы шэраг песен пра сілавікоў. Праз гэта «Цяні талкай» стаў пастаянным удзельнікам канцэртаў у гонар рознага роду сілавых ведамстваў. Але ж пасля выбараў 2020 года музыкі асудзілі дзеянні тых жа сілавікоў, пра якіх спявалі. Удзельнікі гурта нават падпісалі адкрыты ліст супраць гвалту і казалі, што пакуль адмаўляюць ад канцэртаў. Але такую смеласць улады ім не забылі. Нядаўна саліст гурта Павел Клышэўскі адкрыў у Мінску свой бар, які так і назваў «Цяні талкай». Але ж установа паставіла сумны рэкорд і закрылася ўжо праз 4 дні. Прычым улады зрабілі ўсё банальна. Як толькі бар пачаў працу, туды адправілі праверкі, якія, канешне ж, знайшлі цэлую кучу парушэнняў. У выніку Клышэўскі зразумеў гэты тлусты намёк і проста закрыў бар назаўсёды.
Падобна, што беларускія чыноўнікі вырашылі капіяваць расійскіх. Старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова зноў загаварыла пра дэмаграфічныя праблемы. Чыноўніца хоча, каб ва ўсіх паліклініках з'явіліся кабінеты перадабортнага кансультавання. Таксама Качанова хоча падключыць да гэтага пытання праваслаўную царкву. Прасцей кажучы, чыноўніца прапануе, каб медыкі і святары проста ў паліклініках адгаворвалі жанчын ад аборту. І гэта вельмі нагадвае расійскую сітуацыю, дзе таксама заклапаціліся нараджальнасцю. Там некаторыя рэгіёны ўжо ўвялі штрафы за схіленне да абортаў і забаранілі перарываць цяжарнасць у прыватных клініках. Ці чакае такое і беларускіх жанчын? Паглядзім. Тым часам якраз праз дзяцей улады збіраюцца ціснуць на тых, каго лічаць дармаедамі. У Беларусі змянілі правілы прызнання таго, што дзіця знаходзіцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Адно з самых важных новаўвядзенняў такое. Цяпер дзіця могуць прызнаць у сацыяльна небяспечным становішчы, калі абодва бацькі або нават адзін з іх не працуе больш за 3 месяцы ці не атрымлівае іншага законнага даходу. Ну а прызнанне сацыяльна небяспечнага становішча дае уладам права нават забраць малога сям'і. Афіцыйна новаўвядзенне накіравана на абарону дзяцей, але як будзе выкарыстоўвацца на справе, пабачым. Жудасная гісторыя адбылася ў Мінску. У адным са сталічных інтэрнатаў жыў мужчына, які меў праблемы з азартнымі гульнямі. І каб знайсці грошы, ён вырашыў абакрасці суседзяў. Ён пагрукаўся ў адзін з пакояў і заявіў, што прыйшоў праверыць пажарны апавяшчальнік. На сваю бяду дзверы адкрыла маладая дзяўчына. Госць збіў яе, згвалтаваў, а пасля задушыў. Затым забраў залатыя ўпрыгожванні і вопратку і спакойна пайшоў на працу. У выніку яго знайшлі і змясцілі пад варту. Цяпер забойцу абвінавачваюць па цэлым шэрагу крымінальных артыкулаў. Яму пагражае максімальная мера пакарання – расстрэл. Не спыняюцца і палітычныя затрыманні. Сёння былі затрыманыя заснавальнікі сэрвіса «Пісьмо Бел». Праз яго можна было адправіць ліст альбо паштоўку палітвязням. Проста ўводзіш свой тэкст на сайце, а работнікі сэрвіса раздрукуюць і адправяць яго ад вашага імя. Цяпер сілавікі хваляцца затрыманнем і абяцаюць стваральнікам сэрвіса крымінальную справу і тэрмін за кратамі. Праўда, у чым канкрэтна іх абвінавачваюць, пакуль невядома. Таксама сілавікі прыйшлі да былых супрацоўнікаў светлагорскага тэлеканала «Ранак». У чэрвені на канале выйшаў сюжэт пра выбух на мясцовым цэлюлозным камбінаце, дзе загінулі 3 рабочых. Рэакцыя ўладаў была імгненнай. Тэлеканал прызналі экстрэмісцкім фарміраваннем, і ён проста закрыўся. Частку работнікаў тады затрымлівалі, а цяпер падобна прайшла другая хваля. На сувязь не выходзіць былая галоўная рэдактарка канала Юлія Даўлетова, дырэктарка Алёна Шчэрбін і корэспандэнтка Людміла Кандэнка. Вядома, што 2 з іх затрымлівалі па крымінальнай справе аб садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Цяпер жанчыны знаходзяцца ў ізалятары і ім пагражае да 7 гадоў зняволення. Працягваецца метадычнае наступленне рускай мовы. Цяпер на гомельскім вакзале англійскую мову на інфармацыйных таблічках заменяць на рускую, і для гэтага ўжо дэмантавалі ўсе паказальнікі. Выданне «Флагшток» патэлефанавала ў адміністрацыю чыгуначнага вакзала, каб даведацца, у чым сэнс такіх зменаў. Там так і адказалі, цытата: «Паздымалі, бо перарабляюць. Прыберуць англійскую мову і дададуць расійскую. Гэта вырашае кіраўніцтва чыгункі. А што вы хацелі, англійскія літары ці што?» Канец цытаты. Ну і каб не засумаваць пасля такіх навінаў, паслухайце верш Геннадзя Бураўкіна ў выкананні легендарнага Маляваныча. Усё будзе добра, сябры. Мы здалёку бачылі свабоду, да яшчэ не вырваліся з пут. Божа, не дабаў майму народу пошасці, неправды і пакут. У чужым нелюдскім землятрусе хіба мелі мы ў чым віну? Божа, адвядзі ад Беларусі здраду, вероломства і вайну. Смутную парою нелюдзімай, калі ўсё наўкол ідзе на злом, Божа, захіні маю радзіму мудрасцю, спакоем і цяплом. Все будзе добра. Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся у панядзелак.